Наближается великое свято, 9 мая, День перамоги. 80 гадоў прайшло з той пары, як закончылася Вялікая Айчынная вайна. Але да гэтага часу пякучым болем адзываецца яна ў сэрцах кожнага чалавека. Пра жахі вайны, смерць і пакуты напісаны кінафільмы. Пра жахі вайны вучаць музыка, напісаны карціны і, вядома ж, кнігі. Зусім нядаўна мне трапіла ў рукі выдатная кніга «Я помню усё». У гэтай кнізе сабраны ўспаміны дзяцей, якія былі сведкамі Вялікай Айчыннай вайны. Іх аўтары у сваіх вершах, у апавяданнях апісалі тое, што яны перажылі у час ліхалецця. У кнізе больш за 30 аўтараў, якія прайшлі праз жахі вайны. Яны далі, напэўна, нам, маладому пакаленню, наказ, каб мы, маладыя, заўсёды баранілі нашу радзіму, стаялі на варце міру і ніколі не забывалі пра тое, што давялося прайсці нашым бацькам, нашым дзядам. Самае галоўнае, мы павінны берагчы мір. І, вядома, пра гэты мір заўсёды можна знайсці адказ на пытанне ў кнізе «Я помню усё».